Всем привет! С вами Алена Васильева, YouTube-канал Миновито онлайн. Тем, кто видел первое видео нашего YouTube-канала, а нам 2 месяца, наверное, помнится, что я в своем видео сказала, тем, кто не видел, просто скажу. Я тогда сказала, что чуть позже ко мне присоединится беларускамоўны сувядучы, якога я представлю крыху поздней. Я имела в виду Антося. Антось Кураков, блогер, ютубер. У него свой канал Антанас Куракас. Бывают люди, которые ты их встречаешь и понимаешь, что это настолько твое в ментальном плане. Человек настолько тебе близок, хотя он, может быть, на тебя совершенно не похож. У вас может быть разница в каких-то мелочах, в восприятии каких-то людей. Но есть что-то, что вас связывает как некими нитями, какое-то глобальное понимание и отношение к этому миру. Вот это я могу сказать об Антосе. Волей судьбы к нам присоединился еще один замечательный человек, это Сержук. Но сейчас будет видео Антося. И я хочу сказать, Антось, я счастлива, что знаю тебя. Я счастлива, что мы решили пойти вместе дальше, рядышком. Столь искреннего человека, глубокого, тонкого, умного, самобытного, вот то, каким я представляю себе, должен быть просто замечательный человек. И именно таким должен быть белорус. Вот в моем представлении практически все это соединено в Антосе. Я, возможно, немножечко сейчас косноязычно выражаюсь, но я думаю, что суть вы поняли. Итак, Антось. Добрый день, сябры. Это видео дзеля двух каналов. На мой канал Антанас Куракас и на канал Миновито онлайн. Чаму я сразу так кажу и не кажу, что только для Миновито онлайн, тому что хочу, каб мою думку почули больше, скажем так, шереги людей, может быть, нязгодных со мной, там, якія мяне ненавидят, якія мяне любят, якія там на меня просто зернули, ці трохи прислухаються до моей думки. Пачну з учорашніх падзей. Учора так званы патрыёт Макар, які запрашае людзей туды, дзе сам гусі не ганяў, вылез у эфир з каларадскай стужкай. А я б назваў гэту каларадскую стужку вобразна, даруйце за прамыя словы, альбо за простыя словы, абассанай анучай. Як я шматкроць казаў, у Беларусі нам не пашанцавала, суседам нам, беларусам, суседам за адным не пашанцавала, не пашанцавала тым, што ён подлы, гнюсны, брыдкі, але і пашанцавала адначасова, таму што гэты сусед вельмі прадказальны. І я казаў, усе гэтыя агенты пакажуць сябе тым, што павінны будуць ці спець васолы, ці прачытаць віршы хвалебныя, ці укленчыць на каленях перад царом-бацюшкам і вялікім рускім светам. Правільней сказаць, расійскім светам. Вось і Макар вёў, і, як Ілжэ Маісей, давёў, паказаў сваю існасць. Але гэта не толькі існасць, гэта паніжэнне роўню як бы чуллівасці і выборлівасці ягоных паслядоўнікаў. Я чуў пра людзей адукаваных месяцы 2-3 назад, якія мне казалі, што а за кім нам ісці, а вось Макар жа, ён нешта робя.
людзі, якія годна паднялі над сабой сцяг бело-чырвона-белы, герб пагоню, адважна сказалі шмат гадоў, душачы ў сабе гэта жаданне, сказалі нешта вартае ў бок адраджэння Беларусі, захацелі волю свайму народу, шчырыя абсалютна людзі, ніякія не фальшывыя, і на якіх я не магу сказаць, што яны там неверагодныя, якія глядзяць крыпка на Маскву, яны павяліся за Макарам. Я думаю, што такіх людзей шмат. І я звяртаюся да вас, да такіх, скажем так, старых і новых неафітаў, адраджэння недафармаваных нацыяналістаў. Калі вы пойдзеце за Макарам, то гэта будзе знакам того, што вы ўзялі гэту абассаную анучу, якую на вас шпурнуў на ўсіх, і ей выцерлі свой твар. А тым, хто вера ў каларадскую стужку, хто ўсей душой даўна вера і не учора паверыў у Бога выбранасць Расіі, у яе месіянства і так далей, я скажу шчыра, рабіце, што хочаце, таму што я вам не сябар і не паплечнік, а вы мне ворагі. Насамрэч, хто вы, неважна, беларусы, вы расейцы, этнічныя там габрэі, кітайцы вы, калі вы жыце на гэтай зямлі, пакланяецеся Расіі, я не ваш сябар. Вось. І таму шчыра вам жадаю рабіць тое, што вам хочацца. Хочаце выйсці 9 траўня за Макарам, які махае абассанай анучай, у якую вы верыце, нюхайце яе, ідзіце за ім ззаду, і ён вас прывядзе да светлай будучыні. Мне вас можа і шкода, але ўсім я свой розум уставіць не магу. А тым, хто, у каго адбылася ломка, таму што гэта вот Расія-манія, яна відавочна ўзбудзілася летась восень. Людзі, якія на Расію ніколі не паглядалі светлым вокам, пачалі глядзець нібы з нейкай атупелай надзеяй на Расію. І мужчыны, і жанчыны, і малыя, і старыя. Вам скажу, можаце прыняць эту абассаную трапку, анучу гэту, выцерцеся ёй, вам рашаць. Але я б жадаў, калі б людзі першай і трэцяй катэгорыі, якія я назваў, як то казаў, не вырасшыя яшчэ нацыяналісты, або змораныя беспатрэбнай неправільнай барацьбой кіпяшныя, я б сказаў бы, такія, якія ніколі нацыяналістамі не былі, в прынцыпе, патрыёты Беларусі. Выбор за вами. На вашым месцы я б Макара перажагнаў, згаварыў бы малітвачку, мадлітэўку, як казалі каталікі раней, і забыўся пра яго, як пра страшны сон. Такое маё вам пажаданне. Калі можаце устрымацца ад спакусы ісці на яўную, бессаромную правакацыю, не ідзіце на яе. Таму што Макар гэта такі шчылец, які заправіў парашут у трусы і лётае з ім узад уперад. І нічога з гэтым зрабіць немагчыма. А асабліва жанчыны сярод неафітаў першай катэгорыі, якія любяць усіх шкадаваць, усякіх убогіх, там, касых і так далей, а того, хто роўна ходзя на нагах, гнаць поджопниками до работы, скажем так, это чисто такая психология беларуская. Ось, усякага дурня шкадуюць. Нормального человека будуць душить до апошняга. Вам я скажу, прачніцеся, устрапяніцеся і паглядзіце праўдзе ў вочы. Макар гэта качка, Макар гэта подстава, Макар гэта чужынец абсалютны, які б ён не быў там этнічны беларус. У прынцыпе, у чым я трохі сумняюся. Ось, хаця прозвішчы такія там Пятрович, Макар там і так далей, яны, канечне, беларускія, але гэта не беларускі чалавек, ён не паважае нічога беларускае, і Беларусь для яго гэта не радзіма, радзіма яму гэта Расія. Таму дзякую вам за ўвагу, сябры. Думайце,
А тым, хто надта любя каларадскую стужку, смярдзючую абассаную, ім скажу проста: рабіце, што хочаце. Я не буду крэпка радавацца, калі вы туды пойдзеце, і крэпка сумаваць, калі вы туды не пойдзеце. Нам з вамі не па адной дарозе. Дзякуй за ўвагу. Жыве Беларусь!